Не дай бог Качанова ці Чамаданова, Лукашенко чарговы раз выказаўся пра свайго пераемніка. Не надо женщине сейчас возглавлять Беларусь. Ситуация сегодня такая, что надо крепкий мужик. Крепкий мужик. У Менск прыехаў прадстаўнік кампартыі Кітаю. Будзе размаўляць з Лукашэнкам пра мяжу і саступкі ў Варшаве. Варта чакаць даволі працяглыя гульні, скажем, гульні там у кураняці, гульні ў маргалкі, хто першы збочыць, хто першы маргне. І колькі гэтая гульня можа працягвацца, прадказаць вельмі і вельмі складана. 3 50-павярховыя хмарачосы ў Менску. Хто пабудуе новы комплекс сэрца сталіцы і прычым тут бізнесовец Лукашэнкі Мікалай Барабей? Новое расследование инициативы «Белпол». Располагается эта огромная фирма в магазине. Ну, представьте, огромная фирма и просто в магазине. Точнее, ее адрес совпадает с адресом обычного сельского магазинчика. Лукашенко зноў загаварыў пра магчымага пераемніка. Маўляў, прыглядаўся і шукаў, але годнага кандыдата не пабачыў. Жанчыну ў прэзідэнцкім фатэлі дык нават у думках баіцца ўявіць. Бо на гэтым месцы павінны быць мужик, як кажа узурпатар, які панюхаў пораху. У чым прычына мізагініі Лукашэнкі, распавядзе Наста Печанькова. Не надо женщине сейчас возглавлять Беларусь. Ситуация сегодня такая, что надо крепкий мужик. Крепкий мужик. Гэткую рыторыку на адрес жанчын нярэдка даводзіцца чуць з вуст Лукашэнкі. Цягам 3 дзесяцігоддзяў узурпатар зневажае іх і пазбаўляе рэальнай палітычнай улады. У нас конституция не под женщину. И у нас общество не созрело для того, чтобы голосовать за женщину. Президентом будет мужик, я в этом абсолютно убежден. Не утрымаўся Лукашенко падчас сустрэчы з галоўнымі ідэолагамі краіны да Дня народнага адзінства. Ён чарговы раз заявіў, што прэзідэнткі ў Беларусі не будзе. Маўляў, не пацягне жанчына такой ношы. І нават калі дарвецца, якая да кіраўніцтва, жыць будзе нашмат цяжэй. А не дай бог Качанова будет. Это все. Я скажу, это будет такая диктатура. Поэтому ты не спеши думать, что женщина это вот все. А Чемоданова? У палітычнай сістэме Лукашенко атрымае жанчын на другасных ролях. Самую высокую пасаду сярод беларусак займае Наталья Качанова, старшыня Савету Рэспублікі. Паводле Канстытуцыі яна другая асоба ў краіне і галоўная кандыдатка на прэзідэнцтва пасля Лукашэнкі. І Качанова актыўна падтрымлівае кожнае рашэнне свайго кіраўніка. Сила наша в единстве. В единстве мы должны быть рядом с президентом для того, чтобы сохранить свою страну. Это классичная схема такого аўтарытарнай улады. Жанчына можа быць на сцэне, але ж не за кулісамі, дзе адбываецца рэальны такі падзел улады. Другая ўзгаданая Лукашэнкам чыноўніца Вольга Чамаданова. Летась яе вылучылі кандыдатка на прэзідэнцтва ад Беларускага саюзу жанчын. Аднак неўзабаве Чамаданова знялася з прэзідэнцкай гонкі, аргументуючы такое рашэнне прыхільнасцю да Лукашэнкі. Мы разумеем выдатна, што ніхто, акрамя нашага прэзідэнта Александра Лукашэнкі, сёння не зможа гарантаваць той бяспекі, якую мы маем. Мы – каманда нашага прэзідэнта. І самае галоўнае – мы надзейны тыл, у чым можна не сумнявацца. За ўсю гісторыю незалежнай Беларусі толькі 3 жанчыны заявілі пра свае палітычныя амбіцыі на найвышэйшым узроўні. У 2015 годзе Тацяна Караткевіч вылучылася ў кандыдаткі на прэзідэнцтва ад партыі «Гавары праўду» і паводле афіцыйных звестак набрала крыху больш за 4% галасоў. Двойчы трапіць на прэзідэнцкае месца спрабавала Ганна Канапацкая. Не з уласнай волі, а замест арыштаванага мужа кандыдатку прэзідэнты зарэгістравалася Святлана Ціханаўская. Паводле незалежных назіральнікаў яна стала сапраўднай пераможцай выбараў 2020-го. Такім чынам зламаўшы сістэму Лукашэнкі, паводле якой высокая палітыка выключна мужчынская справа. Здабыць такі поспех у выбарнікаў Ціханаўскай сярод іншага дапамаглі 2 паплечніцы. Марыя Калеснікава, што прадстаўляла штаб арыштаванага на той момант Віктара Бабарыкі, і Вераніка Цапкала, жонка Валерыя Цапкалы, якому адмовілі ў рэгістрацыі кандыдатам. Гэтае трыо, яно ўвасабляла ў сябе гэта
антипод, інший підход. Не мужчина, а женщина, не диктатор, а продемократичные особы. Очень хорошую медийную кампанию сыграли все-таки кандидаты-мужчины, которых потом позже представляли женщины в этой тройке. То есть они охватили максимальное количество целевой аудитории белорусов. У Цепкала это были там программисты, у Бабарика это были в основном люди из Минска, те, кто занимаются там бизнесом и так далее, люди там из академии. И Тихановский очень хорошо охватил аудиторию из регионов. Лукашенко павёў супраць апанентак брудную гульню, регулярно абражаючы і ставячы пад сумнеў іхную самастойнасць у палітычнай барацьбе. Нашли эти 3 несчастных девчонок, они же не понимают, что они читают. Что вы им пишете? І не змог дараваць аб'яднанаму штабу уласную паразу. Як вынік, Марыя Калеснікава засуджаная на 11 гадоў калоніі, а Ціханаўская і Цапкала пакінулі краіну. Але спачатку прэзідэнцтва узурпатар не цураецца атачаць сябе маладымі прыгажунамі. На публічных мерапрыемствах каля яго перыядычна заўважаюць дзяўчат мадэльнага выгляду. І сваёй асалоды ад гэтай кампаніі Лукашенко не саромецца. Я никогда ни на одном мероприятии не сижу с намыленной мордой среди чиновников. Никогда. Это мой принцип. Всегда девчонки там. А гэта Лукашенко на конкурсе прыгажосці «Міс Беларусь» своеасаблівым кастынгу у фаварыткі дыктатара. Менавіта пасля удзелу ў шоу дзяўчаты хутка робяць кар'еру, у тым ліку ў палітыцы. Так было ў выпадку Ладлены Зайцевай, якая ў 2021 годзе не атрымала карону, затое здабыла пасаду галоўнай дарадцы ў адміністрацыі Лукашэнкі заробкам амаль 4000 беларускіх рублёў. Гэтую ж пасаду займае яшчэ адна былая «Міс Беларусь» Кацярына Гумянюк. Вышэй па кар'ернай лесвіцы пайшла Дар'я Шманай, каралева вясна 2013. Цяпер жанчына працуе дарадцай пасланніцай у пасольстве Беларусі ў Расіі, дзе зарабляе амаль $3500. Пры гэтым бадай адзінай прыгажуні, якой дазволілі мець умоўную палітычную самастойнасць, стала «Міс Беларусь» 2018 Марыя Васілевіч. Некалькі гадоў дзяўчына была дэпутаткай палаты прадстаўнікоў і нават прасунула ў парламент законапраект аб абароне хатніх жывёлінаў. Аднак летась мандат Васілевіч скончыўся, і яна сышла ў фармацэўтычны бізнес. У жанчын ёсць гэты вертыкальны ліфт сацыяльны толькі ў адзіным выпадку. Калі ты становішся жонкай ці каханкай, гэтая патрыархальная ўлада лукашэнкаўская, яна так і кажа: гэта лепшае, што можа адбыцца ў тваім жыцці. Ніякая палітыка, ніякая кар'ера табе не павінна у марах сніцца. Табе патрэбны шлюб з мужчынай з уладай. Всё. Пакуль Лукашенко надае беларускам ролю прыгожай кампаньонкі, пры чыноўніках жанчыны ў суседніх дзяржавах будуюць палітычную кар'еру. Да прыкладу, прэзідэнтка Малдовы Майя Санду. Пасля абрання яна ўзяла курс на еўраінтэграцыю, а таксама пачала барацьбу з карупцыяй. Женщины-лидеры, они менее склонны к коррупции, они меньше склонны в каких-то своих там замкнутых кругах мужских только принимать решения. Они больше склонны к тому, чтобы решать вопросы именно мирным диалогом, нежели развязывать военные конфликты. Агулам жа паводле ААН жанчыны на чале дзяржавы хутчэй выключэнне, чым правіла. На сакавік 2025 года ў свеце было ўсяго 25 краінаў, што ачольвалі жанчыны. І толькі 9 змаглі дасягнуць гендернай роўнасці ў кабінеце міністраў. Сярод іх Нікарагва, Фінляндыя, Ісландыя, Ліхтэнштейн. У сваю чаргу Беларусь займае 98е месца ў свеце паводле рэйтынгу палітычных магчымасцяў жанчын. Беларускі добра прадстаўленыя ў парламенце, які мае нізкі ўзровень уплыву на дзяржаўныя рашэнні. Тады як міністэрскія пасады займаюць пераважна мужчыны. Выключэнне Ірына Касцевіч, міністэрка працы і сацыяльнай аховы. Безумоўна, гэта падкрэслівае такі патэрналісцкі, архаічны статус усёй гэтай сістэмы. Ну, Лукашенко яе выбудаваў, ён яе умацаваў, і жанчына там выглядае як чалавек, які дапамагае вось гэтаму вялікаму павадыру захоўваць уладу. Тым часам самі беларусы не маюць гендерных перадузятасцяў. Паводле апытання гледачоў Белсату 65% не важны пол кіраўніка краіны. Галоўная кампетэнтнасць. 27% мяркуюць, што мужчыну ўсё ж лягчэй на прэзідэнцкай пасадзе, і 5% аддалі б свой голас за жанчыну. Безумоўна, гэта не самае галоўнае, ведаеце, каб бачыць на чале дзяржавы менавіта мужчыну, ці, не ведаю, там, вайсковага, ці, як казаў там Лукашенко, нейкі там крэпкі арэшак. Галоўнае, каб быў прафесійны чалавек.
Пакуль у Еўропе імкнуцца да гендернай роўнасці, беларускі пры Лукашэнку працягваюць выконваць ролю прыгожай дэкарацыі і рупара, які перадае волю дыктатара народу. Тым часам рэальнае палітычнае рашэнне прымаюць чыноўнікі мужчыны і зачастую не на карысць дзяржаве. Наста Печанькова, Белсат. Абмяркуем гэтую тэму з нашым наступным гостем. Дмітрый Балкунец, палітолог, з намі на відэасувязі. Дмітрый, добрый вечар. Дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Прывітанне. То, што Лукашенко не любіць не толькі жанчын, а ў прынцыпе любых, хто спрабуе прэтэндаваць на ягоную ўладу, гэта вядома даўно. Аднак тут цікава іншае, што гэтым разам Александр Лукашенко нібыта пужае беларусаў тым, што не дай бог, ён кажа, жанчына стане прэзідэнтам Беларусі. Вось, напрыклад, Наталья Качанова, гэта ж будзе страшная дыктатура. Чаму, на ваш погляд, вось такая цяпер рыторыка гучыць з вуснаў Лукашэнкі? Я думаю, что Лукашенко принял окончательное решение. Он будет находиться у власти, пока не умрет. И это стало очевидным. И все его вот эти разговоры про преемника, то, что он играл комедию, когда Качанову двигал несколько лет назад активно ее на все посты и вторым человеком государства. Назарбаева, а может быть, какие-то иные причины были. Он хочет умереть на своем посту, его похоронили с почестями. Он не случайно принял, даже как там указ есть о похоронах первого президента. Я думаю, даже завещание подготовил и прописал, как должны пройти. Калі мы скажем, вот, да прыкладу, тую ж Ганну Канапацкую, так, яна двойчы спрабавала вылучацца на пасаду прэзідэнта, і пры гэтым Лукашенко нібыта, ну, бачым, што ставіцца да яе роўна. На ваш погляд, з чым гэта звязана? Вось гэтае стаўленне Лукашэнкі да спадарні Ганны Канапацкай. Я думаю, что он прекрасно знает ее, он же сам ее выбирает своим кандидатом, спарринг-партнером. Анна играет прекрасную роль Лукашенко. Я полагаю, что она даже подписи не собрала ни первый, ни во второй раз. Но для Лукашенко удобно, которые ведут кампанию аккуратно, никуда не высовываются. Ну, какие-то вопросы, может быть, задают, которые нужно задавать. Вот, поэтому удобный кандидат для Лукашенко. Вот. И Олега Гайдукевича, и семью Гайдукевича очень любит, и папу любил, и Абит. Поэтому в этом плане есть у него свои позиционеры, при необходимости могут играть роль таких вот кандидатов-оппозиционеров. Тым не менш, вось, калі мы кажам пра магчымага меркаванага пераемніка, шмат гадоў казалася пра тое, што Лукашенко можа рыхтаваць свайго малодшага сына Колю. І тут апошнімі гадамі раптам пачалі гучаць іншыя прозвішчы. Да прыкладу, Дмітрый Круты, гэта кіраўнік ягонай адміністрацыі на сённяшні дзень, Юрый Караеў, кіраўнік Гарадзінскай вобласці, прэм'ер Александр Турчын. Неаднаразова пры розных чыноўніках ён як быццам бы мог намякнуць на тое, што ну вось варта іншага прэзідэнта беларусам усё ж такі бачыць у будучыні. І вось ён, маўляў, бачыць у гэтых хлопцах нейкую перспектыву. А тут, вось, як вы кажаце, у тым ліку, таму што ён канчаткова вырашыў заставацца на гэтым пасту да самай смерці, ён кажа, што перабірае гэтыя усе кандыдатуры і не бачыць прыстойнага. І тым не менш, вось сярод гэтых чыноўнікаў, на ваш погляд, хто б мог потенційно заменить Лукашенко? Ну, вы правильно подметили, что Лукашенко сам периодически называет некоторые фамилии людей, которые он видит потенциальными преемниками. Правда, периодически он их потом меняет, передвигает. Вот Головченко был премьер-министром, его задвинули, там еще кто-то был, его тоже убрали, там предыдущие были премьер-министры. Как правило, транзит в постсоветских республиках проходил путем передачи власти человеку, который второй или третий пост занимал в стране. Поэтому полагаю, что в какой-то такой комбинации, может быть, рассматривается вариант. Но Лукашенко, вероятно, будет рассматривать ситуацию, при которой он при жизни остается на верхушке пирамиды властной, а потом он, вероятно, подготовил для себя такую комбинацию,
при которой кто-то из его сыновей, старший либо совсем маленький, занимает его место. Таким образом, он, видимо, будет пытаться обезопасить свое наследие, наследство свое в финансовом плане, в первую очередь, от того, чтобы его не разграбили. Поэтому надо вот этот момент тоже рассматривать. Но еще один очень важный аспект. Решение о том, кто будет преемником в Беларуси, будет принимать не Лукашенко, я полагаю, а будет принимать кураторы в Кремле, которые ему дали, можно сказать, все необходимые атрибуты для царствования, в том числе в 2020 году. Так може він просто тому і не може визначитися так довго, що ведає, що Кремль і так знайде йому замену? Ну, если Кремль захочет его заменить, они это сделают быстро, его даже спрашивать никто не будет. Он может скоропостижно скончаться и так далее, может просто уйти. Тем более мы видели, как часто Кремль менял руководителей в разных подконтрольных Кремлю республиках постсоветских. И в этом плане этот момент, я думаю, Лукашенко очень прекрасно учитывает. Надо еще один момент заметить. Лукашенко ведь подготовил весь сценарий транзита для своего ухода, придумав Всебелорусское народное собрание. В этом году он его не провел, хотя по Конституции, которую он сам себе написал, положено проводить ежегодно это собрание. Но уже вот октябрь почти наступает. Никакого собрания он не провел, и, судя по всему, не планируется. И если я не путаю ничего, он, по-моему, даже в этом году не выступал с посланием к парламенту. Ему нечего сказать. Поэтому он не выступает. Спадар Дмитрий, давайте яшчэ паслухаем меркаванне Юрася Губарэвіча. Чаму Лукашенко дагэтуль не змог і хіба пакуль не збіраецца абвяшчаць свайго пераемніка. Гэта каардынатар кампаніі «Кадравы резерв Новой Беларусі». А пазней вернемся і абмяркуем гэтую тэму яшчэ. Лукашенко регулярно декларуе, что задумывается про пераемника, аднак ніякіх конкретных крокаў в гэтым накірунку ён не прадпрымаў і, напэўна, прадпрымаць не будзе, бо ён заўсёды будаваў сістэму асабістай улады, а не інстытуты пераемнасці. Ну і нават калі бывало, што прыглядался да нейкага свайго бліжэйшага атачэння, ставіў тых ці іншых за важных, больш-менш самастойныя фігуры на высокія дзяржаўныя пасады, хутка ўсё роўна адбывалася ратацыя, бо яго апаноўваў страх, што гэтыя людзі рэальна могуць атрымаць, заваяваць аўтарытэт у бліжэйшым асяродку Лукашэнкі, больш за тое у шырокіх колах грамадства і стварыць пагрозу асабістай уладзе. Дмитрий, ці вы пагадзіліся, што Лукашенко ну і па сённяшні дзень вось баіцца гэтага расслаення сярод элітаў, ці, як прынята казаць у ягоным разуменні, здрады асабістай? Да, очень боится. Он наказывает людей, которые его предали, как он считает. Их наказывают физически, арестами, запрещают занимать какие-то должности, выгоняют из страны. Кто-то на Запад уехал, кто-то в Россию уехал, получил там гарантии безопасности, как некоторые бывшие премьер-министры в том числе. А Лукашенко — человек, который построил такую систему в Беларуси, которая держится на одном человеке. Это большая историческая ошибка, потому что эта система, она привела страну в тупик, она привела страну к деградации, потому что люди не могут реализовать свои какие-то инициативы на местах, в районах и так далее. Все держится на указке и на каких-то пожеланиях одного человека. То есть какой-нибудь руководитель в Речице не может решать ничего, потому что он боится, что кто-то с Минска позвонит ему. И вся эта вертикаль выстроенная, она привела страну сегодня к реальной катастрофе. Молодежь уезжает, инвестиций никаких в страну нету. Все, что Лукашенко делает, это он занимается уборкой там, какого-то продовольствия, заготовкой кормов, дойкой коров. Вот это ему нравится. То, что ему близко. Вот модель сделал. Да, абсолютно. Он больше ни в чем не разбирается. И вот эта некомпетентность его, невежество, оно проявляется сегодня во всей красе. Плюс хамство, которое ему характерно. И вместо того, чтобы развивать гражданское общество, парламентскую демократию, укреплять институты государственные, он построил модель персоналистской власти. И полстраны молится на этого персонажа в плане того, что они зависят от него. Я сподеюся, не молится. Некоторые молятся. Я скажу, что некоторые в оппозиции белорусской молятся, потому что они на протяжении 30 лет просто кормились от доноров, которые просто давали баснословные деньги, заливая его в оппозицию. Людям не нужно ничего было делать.
Это была эффективная борьба с Лукашенко. Люди находились в Беларуси, были оппозиционные партии, которые получали гранты из-за рубежа. Десятки и сотни миллионов были залиты в белорусскую оппозицию. Эти деньги все были разворованы просто. Давайте пра апазіцыю яшчэ раз узгадаем на прыкладзе Мікалая Статкевіча, бо Лукашенко акурат на гэтым тыдні выказаўся і пра уласна вось гэты выпадак з тым, што палітык не пагадзіўся выязджаць за межы Беларусі і вярнуўся ў турму. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. Ну, даже вот этого Статкевича. Человек уже на исходе. Он же уже скоро помрет, не дай бог в тюрьме. Ну, зачем это надо? Ну, он хочет быть лидером. Туда зашел, вроде на нейтральную куда полосу перешел к литовцам. Ребята спросили, ты в Беларусь хочешь? Ты в тюрьму? Пойду в тюрьму. Хорошо. Забрали его. Не бросишь же его, все-таки наш человек, гражданин, вернее, наш. Ну, як бачыце, і як вы слушна заўважылі перад гэтым, і хамства, і асаблівы цынізм, і знявага, і чамусьці ён узгадаў асабістыя абставіны са здароўем спадара Міколы Статкевіча. Які план у Лукашэнкі адносна Статкевіча, на ваш погляд, цяпер, калі ён пайшоў не па плану? Я думаю, что Николая отпустят. Я надеюсь на это. Человека очень достойный. Он 11 лет, пожалуй, наверное, в тюрьме провел. За все годы Лукашенко больше, чем Николай, никто не провел в тюрьме. Это показывает его боевой характер. И Лукашенко видит это. Он ничего не может с ним сделать. Он его ненавидит те речи, которые Николай когда-то говорил, когда еще был кандидатом в президенты 2010 года, и в другие эпизоды его. Поэтому вместо того, чтобы садиться с ним за стол переговоров, разговаривать, слышать его позицию, выслушивать, он вот принимает такого рода решения. Потому что он боится, что Николай или другие люди могут претендовать на его трон. И это Лукашенко страшно пугает. Так же, как и другие кандидаты, которые тоже по-прежнему находятся в тюрьмах. Поэтому я надеюсь, что те действия, которые сейчас предпринимает администрация Белого дома и лично президент Трамп, те поручения, которые он дал, они приведут к тому, что все политзаключенные будут освобождены, в том числе Николай Статкевич. И не Лукашенко должен решать, кто и где, в какой стране должен находиться. То, что он делает, когда выгоняет людей из страны, это вообще нарушение фундаментальных прав человека, это нарушение международных обязательств Республики Беларусь. И он не имеет права этого делать. Это просто насильственная депортация людей, изгнание с родины, лишение гражданства, невыдача паспортов и так далее. Это все, безусловно, недопустимо. Як вось гэтая сітуацыя з Міколам Статкевічам уплывае на успрыманне беларускіх дэмакратычных сілаў, якія знаходзяцца за межамі Беларусі ў вачах беларусаў, на ваш погляд? І як цяпер гэта выглядае ў вачах беларусаў рашэнне Лукашэнкі зноўку адправіць яго ў турму? Я думаю, что люди понимают, что в условиях репрессий, которые идут, Лукашенко волен принимать любые действия и решения. И если он будет решать, что Николай должен быть в тюрьме, то, естественно, он будет в тюрьме. Но люди будут, конечно, бояться и дальше выступать, особенно внутри Беларуси, потому что страна сегодня живет в концлагере, и директор концлагеря, его все эти вот холопы, которые обслуживают периметр концлагеря, они, те, кто находится внутри страны, они, конечно, боятся выступать, высказывать открыто свою позицию. Это совершенно очевидно. И внутри концлагеря сопротивление безоружных людей очень опасно. Их могут убить, расстрелять, лишить работы, выгнать из страны. Поэтому ожидать, что изнутри какие-то будут происходить процессы по демонтажу системы, маловероятно. Но я полагаю, что Лукашенко не зря про здоровье говорит. Я думаю, что он не про Николая Статкевича говорит, он про себя говорит. Потому что он часто такие вещи рассказывает, не про кого-то, а про себя. Поэтому я не исключаю, что вот про здоровье, это он про свое здоровье сказал. Ну, власна, нават псіхолагі кажуць, што калі кагосьці крытыкуеш за штосьці, то ў першую чаргу гэтая крытыка скіраваная на самога сябе. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дмітрый Балкунец, палітолог, быў з намі на відэасувязі. Яшчэ адна тэма, якая, уласна, працягвалася і на гэтым тыдні, гэта расійска-беларускія вучэнні «Захад-2025», яны скончыліся.
Тым часам мяжа паміж Польшай і Беларусю засталася закрытою. У польскім МУС Белсату абверглі чуткі пра яе хуткае адкрыццё, і канфлікт між бакамі толькі набірае размах. Да яго развязання прыцягнулі кітайскі бок. Владислав Корсак з падрабязнасцямі. Закрытая мяжа – шок для міжнароднага бізнесу і лагістычных ланцужкоў. Гэта, сярод іншага, стварае нязручнасці для кітайскіх тавараў, што пастаўляліся праз Беларусь у Еўразвяз. Кітайцы накіравалі ў Варшаву свайго міністра замежных справаў Уан І. У польскай сталіцы той сустрэўся з прэзідэнтам Каралем Наўроцкім і міністрам замежных справаў Радославам Сікорскім. Размаўлялі, сярод іншага, пра расійскую агрэсію і гібрыдныя пагрозы. Польскі бок заявіў, гатовы адкрыць мяжу з Беларуссю пасля таго, як Лукашенка спыніць нелегальную міграцыю. Мы цвёрда стаім на мяжы з Беларуссю. Калі Кітай дапаможа нам, як ён зрабіў у свой час спыніць правакацыі з боку Беларусі, мяжа будзе адкрытая. Аднак у выніковых заявах кітайскага боку агульныя фразы. Маўляў, эскалацыя канфлікту не ў інтарэсах ніводнага з бакоў, і Кітай гатовы працягваць шчыльнае ўзаемадзеянне з Польшчай. Кітайскі бок можа для сябе вырашыць, што неістотна, колькі ён страціць эканамічна, тым больш ўсё ж такі страты будуць не надта высокія, а яму галоўнае быць вось гэтым лідарам, які не вядзецца вось на такі ціск. Польшча прызнае, што праз закрыццё мяжы таксама нясе эканамічныя страты. Аднак, як заявіў праз сакратар МЗС Польшчы Павел Вронскі, бяспека спачатку, а потым ужо лічацца выдаткі. Тут, хутчэй, варта чакаць даволі працяглай гульні, скажем, гульні там у кураняці, гульні ў маргалкі, хто першы збочыць, хто першы маргне, і колькі гэтая гульня можа працягвацца, прадказаць вельмі і вельмі складана. У сваю чаргу афіцыйны Менск актыўна карыстаецца тэмай закрыцця мяжы для чарговага нагнятання антыпольскіх настрояў у Беларусі. Адзначыўся і сам Лукашенко. Рассказывать, как, прервав годы молчания о том, какой тяжелый след оставила польская власть на землях, оторванных от нашей Советской Республики. На сустрэчы з ідэолагамі ён акцэнтаваў неабходнасць прышчапляць такія настроі беларускім школьнікам. Лукашенко за Путиным паўтарае гэтыя наратывы, і плюс гэта і яму таксама выгадна, таму што вось гэтымі страшылкамі ён стварае атмасферу аточанай крэпасці. Ён жа неаднойчы ў прыватнасці казаў, што ў Варшаве спяць ды мараць вось палову Беларусі адабраць. Паводле экспертаў, калі сітуацыя з закрытай мяжой працягнецца, Беларусь і Польшча могуць страціць ролю галоўнага транзітнага хабу паміж Еўропай і Азіяй. Владислав Корсак, Белсат. Працягнем абмяркоўваць гэтую, безумоўна, цікавую тэму. Журналістка Паўліна Сегін з намі на відэасувязі. Спадарня Паўліна, вітаем вас у эфіры Белсату і, канешне ж, дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага вечаровага эфіру. Добрый вечер, дзякую за запрашэнне. Акурат сёння стала вядома, што ў Беларусь па шляху з Грэцыі прыехала прадстаўнічая кітайская дэлегацыя, у тым ліку з прадстаўнікамі камуністычнай партыі Кітаю. На ваш погляд, як думаеце, ці гэты візіт звязаны перадусім з сітуацыяй на польскай мяжы? Я не магу сказаць, ці перадусім, але, напэўна, усе зараз размовы з высокімі прадстаўнікамі Кітаю, яны, напэўна, вось гэту тэму таксама абмяркоўваюць. Нядаўна быў візіт міністра замежных спраў Кітая Уанга І ў Польшчы, і мы ведаем вось з гэтага поста міністра Сікорскага, які вы тут узгадывалі, што яны вось пра гэтую тэму таксама гаварылі. Таму, напэўна, нягледзячы на тое, які быў повод вось гэтага візіту зараз у Беларусь кітайскай дэлегацыі, яны, напэўна, пра гэта будуць гаварыць. На ваш погляд, вось, калі мы кажам вось агулам пра гэты канфлікт, з чаго ён пачаўся, гэта ўжо цягнецца гадамі, і тым не менш, вось сёння ці можам мы сцвярджаць, што это найгоршыя часы ў беларуска-польскіх дачыненнях, ну вось перадусім праз вось гэтую закрытую мяжу і праз рэакцыю Лукашэнкі на тое, што зрабіла афіцыйная Варшава? Знаете, я ніколі пра гэта так не думала, таму што я сама жыву на Падляшшы, зараз вельмі недалёка, пару кіламетраў літаральна ад мяжы.
у рэгіёне, у якім жыве таксама беларуская меншасць, да якой у мяне таксама ёсць дачыненне. І у нас трошку другія настроі. Тут людзі ўвогуле не супраць як бы Беларусі як краіны, не супраць беларусаў як людзей. Тут у шматлікіх маіх суседзяў, у сям'і майго мужа, напрыклад, ёсць сям'я таксама ў Беларусі, ёсць кантакты і ёсць такое жаданне, каб усё было больш-менш нармальна. Нам да 21-го году казалося, што вось гэта не ідэальная сітуацыя, таму што мяжа наша, гэта не такая была мяжа, як у Шенген-зоне. У нас былі пашпарты, у нас былі візы, у нас былі кантролі. Але зараз нам здаецца, што гэта была проста байка ўсё, што было да 21-го року, калі вось пачаўся вось гэты ціск з боку Лукашэнкі на граніцу, арганізацыя вось гэтых пераходаў праз мігрантаў, арганізацыя вот гэтага міграцыйнага шляху. Мы ведаем, што гэта пачалося крыху яшчэ раней ад падтрымкі польскай падтрымкі беларускай дэмакратычнай апазіцыі. І вось гэта напружанне яно расце, і вось у такіх месцах, дзе я жыву, людзі вельмі хацелі б, каб гэтага ўсёга проста не было, каб ўсё было так, як было раней. Вось, але вядома, на такім ужо ўзроўні дзяржаўным, мне здаецца, што так, магчыма так, што горшых адносінаў у нас не было ў гэтай новейшай гісторыі. На ваш погляд, чаму менавіта зараз афіцыйная Варшава, можна сказаць, пайшла ў ва-банк, адчуваючы, напэўна, што і Лукашенка, і Пуцін знаходзяцца ў самым такім невыгодным становішчы на сённяшні дзень? Ці ўсё ж такі, як кажа міністр Сікорскі, гэтая рыса цярпення, яна проста перапоўнілася, гэтая чаша? Мне здаецца, што патрэбны быў нейкі прэтэкст. Вось, напрыклад, гэты вучыні Запад для таго кроку. Гэта вельмі радыкальны крок, гэта трэба разумець, што таксама Польшча патраціць мільярды злотых даходаў, гэта таксама будзе кранацца польскіх фірмаў, гэта не толькі праблема, не ведаю, для Беларусі, для рэжыму, для Кітаю. Гэта таксама агромная праблема для польскай, перадусім, лагістычнай сферы бізнесу. І мне здаецца, што з аднаго боку там ішла і ідзе далей вось гэтая гульня на самым высокім дыпламатычным узроўні між усімі зацікаўленымі старонкамі, а з другого боку таксама, мне здаецца, у нас няма пра гэта інфармацыі, гэта вельмі цікава. Увогуле вельмі цікава, што не вельмі шмат новасці чи нейкіх такіх каментараў прысвячаецца вось гэтай справе. Таму што мне здаецца, што польскі ўрад зрабіў агромную такую працу дзесьці на такім другім плане. То бок небачным, так, для простых палякаў? Так, і перад усім мы не чуем, увогуле не чуем ніякага пратэсту з боку вось гэтых самых лагістычных бізнесаў, якія вельмі шмат грошай будуць траціць з гэтай прычыны. Мы таксама не чуем ніякай крытыкі з боку польскай апазіцыі. Тым больш, што, напрыклад, у Лубельскім ваяводстве, дзе знаходзіцца вось гэты славны тэрмінал в Малашевічах, там ёсць вельмі шмат выбарцаў права справядлівасці, напрыклад, і другіх такіх больш праварадыкальных нават сілаў. Але вось гэтыя ўсе палітычныя партыі таксама вельмі ціха сябе зараз паводзяць, і ніякай крытыкі мы не чуем. Мне здаецца, што дзесьці было вельмі шмат негацыяцыяў, вельмі шмат такой падрыхтоўкі для гэтага кроку, што ўсе неяк так прынялі гэта вельмі спакойна. Спадарня Паўліна, таксама, напэўна, бачылі, што вось падчас гэтай антыпольскай сваёй прамовай Лукашенка вызначыўся 17 верасня на дзяржаўным беларускім тэлебачанні, у тым ліку загадаў з школьнай скам'і прывіваць нелюбоў да Польшчы, да палякаў. Яны, маўляў, і ў 30-е гады, у міжваенны гэты перыяд прыніжалі беларусаў, і цяпер трэба ўсім тлумачыць, як было насамрэч. Як у вас гэта ўспрынялі? Вось у памежжы, якое заўсёды было блізкае да Беларусі, бліжэй нават нельга ўявіць, які іншы рэгіён з нашымі суседзямі можа быць такім блізкім. Вось гэта вельмі прыкра, но гэта таксама нічога новага тут няма. У тым сэнсе, што Лукашенко устанавіў дзень народнага адзінства 17
верасня ўжо ў 21 годзе, калі я не памыляюся. Таму вось такая як бы перапрацоўка беларускага грамадства у той бок, што Польшча гэта нейкі самы страшны вораг, самая страшная пагроза для Беларусі беларусаў, яна ідзе ўжо не першы рок. За што мы хвалюемся перадусім? Мы хвалюемся за тое, што вось гэтыя крокі таксама зачыненне мяжы, бо тут таксама трэба сказаць, што ўсе крокі па ізаляцыі Беларусі з аднаго боку гэта нейкая такая спроба надавіць на Лукашэнку, але з другого боку гэта таксама як бы запіхіванне Лукашэнкі яшчэ глыбей у рукі Пуціна. І вось за што мы хвалюемся таксама тут на Падляшшы вельмі моцна. Вось гэта такая русіфікацыя Беларусі, якая ідзе у сувязі з тым, што Лукашэнка ўжо не мае другіх сур'ёзных саюзнікаў. І вось такая русіфікацыя таксама менталітэту, якая ідзе ў Беларусі. Вось за гэта мы вельмі перажываем, ці калі ўжо адчыняцца межы, ці мы спаткаемся у такім жа настроі, як раставаліся пару гадоў таму назад. Вы узгадалі пра тое, што іншыя палітычныя сілы нейкім чынам не ўмешваюцца у гэты канфлікт кіруючай партыі. Дакладней, калі казаць пра міністра Сікорскага і прэм'ер-міністра Польшы Дональда Туска, які уласна каментаваў і залёт дронаў з тэрыторыі Беларусі на тэрыторыю Польшу, і ўсю гэту сітуацыю на мяжы, якая цягнецца з 2021 года. Тым не менш, калі мы кажам пра сілу, якая можа прымірыць Польшу і Беларусь, ці можа гэта быць, да прыкладу, прэзідэнт Кароль Навроцкі? Я не думаю, што Кароль Навроцкі мае нейкі другі погляд на сітуацыю. Таму Кароль Навроцкі таксама прадстаўнік польскіх уладаў, таму ён не будзе мірыць неяк ураду з суседам, так? Бо ён таксама прадстаўнік Польшы ў гэтым канфлікце. Я думала, што вы запытаеце пра Кітай, але мне здаецца, што мы все добра разумеем, што Кітай, гэта ўжо сказалі перад мной, што не любіць ціску з аднаго боку, а з другого боку Кітаю не важна дэмакратія, не важны там правы чалавека, і кітайцы не будуць за гэта заступацца. Мы гэта таксама вельмі добра ў Польшчы разумеем. То ёсць у Кітая нейкі план, як вы думаеце, па тым, на чый бок стаць? Нібыта ён у гэтай сітуацыі мусіць быць і зацікаўлены, так? Бо ўсё ж такі транзіт нейкі ідзе праз чыгуначныя шляхі з Беларусі у еўразвяз і, прынамсі, у Польшу. Ваше меркаванне? Мне здаецца, пытанне ў другім. Пытанне ў тым, чаго чакае Польшча, бо наши улады сказалі, што яны будуць аналізаваць сітуацыю, будуць следзіць за сітуацыяй, але мы не да канца разумеем, якія варункі ёсць у польскіх уладаў, каб, напрыклад, зноў адкрыць гэты грузавыя пагранпераходы. Вось гэтага мы не ведаем, мы не разумеем, таму што мы не маем ніякіх дакладных звестак пра гэта. І тут пытанне, ці тое, чаго чакае польская ўлада, гэта штосьці, што можа нам запрапанаваць Кітай. Ці Кітай можа паўплываць на Лукашэнку, і ці ён таксама заакцэптуе такія прапановы. Вось гэта цікава. А калі заакцэптуе, то ёсць таксама меркаванне асобных экспертаў, што гэты чыгуначны пераход можа неўзабаве праз некалькі тыдняў адкрыцца, а вось ці адчыніцца мяжа для простых беларусаў і простых палякаў, якія б маглі адзін да аднаго ездзіць як раней. Тут ужо пытанне зусім іншае. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Спадарства Паўліна Сегень, журналістка з Падляшша, была з намі на відэасувязі. Яшчэ адна тэма, якая сёння мае прагучаць у студыі Белсат. Ініцыятыва Белпол выпусціла чарговае расследаванне. Гаворка на гэты раз не пра палацы Лукашэнкі, а пра медычны корпус, якога яшчэ не бачыла беларуская сталіца. І узводзіцца ён, вядома, за кошт набліжаных бізнэсоўцаў. Вашай увазе ўрывак з гэтага расследавання, а праз хвіліну абмяркуем дэталі з Уладзімірам Жыгарам у студыі Белсат. Вау!
Однозначно вау. Коррупция, зафиксированная подписью Лукашенко. Будут новые больницы, школы, поликлиники. Не жизнь, а рай. Но реальность или реальная жизнь – это вам не красивые картинки пропаганды о том, как хорошо вы живете. В реальности новых больниц нет. Поликлиник нет. А вот новый медицинский центр рядом с республиканским клиническим медицинским центром будет. И все это только для него. Земля и построенная на ней, то есть оздоровительный центр Светанок и санаторий Лазурный, ушли с молотка за $1,5 миллиона. Без открытого тендера, без публикации СМИ, личным распоряжением Лукашенко с грифом для служебного пользования. Какая-то компания, Land Resource, сперва купила имущество за $1,5 миллиона, потом должна вложить свои деньги в постройку и оснащение всего, и уже потом просто так, безвозмездно, то есть даром, отдать построенное и оснащенное управделами Лукашенко. В стране, где не до законов, может быть и не такое. Где-то у кого-то убудет, где-то у кого-то прибудет. А где же прибыла у Land Resource? И что это вообще за компания? Ну, ось зараз запытаемся у Владимира Жыгара, з прадстаўніка ініцыятывы Белпол. Вітаем, дзякуем, што знайшлі час до нас дайсці. Ужо гэтае расследаванне выйшла на YouTube-канале Белполу, ужо нашыя калегі-журналісты адрэагавалі. Разам з тым, мы бачылі і ведаем пра гэты рэспубліканскі медычны клінічны цэнтр, але што новага менавіта прагучала у вашым расследаванні? Ну, по сути, мы имеем дело с очередной взяткой, которую получает Лукашенко. Безусловно, это тот человек, который не получает взятки, условно, часами, хотя в том числе какими-то там конфетами. Ему дарят либо автомобили, либо резиденции, либо вот такие больницы. И в данном случае это больница, которая будет построена, которая будет находиться в ведомстве РНПЦ, и она будет отвечать за, скажем, немного другую сферу, не то, что делают в РНПЦ. И, ну, это очередной показатель того, как это все работает в Беларуси, когда два санатория фактически отдают за достаточно небольшие деньги приближенному к семье Лукашенко бизнесмену за то, что ранее он получал, в общем-то, возможности, которые, опять-таки, никто не получал. Он возводит эту больницу, то есть он сносит старое, возводит новое, все там, все закупает необходимое и отдает это безвозмездно РНПЦ, а за это он дальше продолжает, он получает возможность получить именно, так скажем, землю под застройку в Минске. Вы маете на увазе спадара Миколая Воробья, да. Так, і кампанію Land Resource. Ну, тут, конечно, яшчэ і пастаўкі нафты, якімі можна заняцца. А спадару Воробью, наколькі гэта выгодный вось бизнес такі? Ну, это безумно выгодный бизнес, потому что потратить на постройку больницы, даже там, пускай со сносом, на какое-то оборудование, это выйдет в районе, там, в целом, в совокупности, это будет 100-110 миллионов долларов. На нефти он зарабатывает в сотни раз больше. Так. Плюс теперь еще возможность застройки Минска, опять-таки элитное жилье, недвижимость, торговые центры, опять-таки это все будет оставаться у него в кармане. Пра гандлёвы цэнтр яшчэ, канешне, празмаўляем. Тут яшчэ хацеў бы запытацца вось пра што. Вельмі хутка там пачалі будаўніцтва, так, лячэбна-дыягнастычнага гэтага корпусу. Ці заўсёды так у Беларусі адбываюцца гэтыя ўзгадненні з рознымі структурамі? Ну, конечно же, нет, это очевидно, потому что если это строит Лукашенко, то это делается все быстро, потому что все прекрасно понимают, что есть личное распоряжение Лукашенко, которое вот мы показываем. Але тым не менш, мусіць гэта все прайсці праз конечно, структуры. Конечно, так? это все формальности. Если мы говорим о том, что это... Все же понимают, кто, для чего, кому это все делает, за какие деньги это все происходит. И все... Никто же не будет пытаться ставить палки в колеса, потому что здесь это все такой формализм, он всегда присутствует, он везде, точнее, в Беларуси присутствует. И в данном случае тоже, но... его выполняют, хотя никто палки в колеса не ставит и, конечно же, максимально помогают. Кто там будзе ў гэтым корпусе мець магчымасць лечыцца, нейкую профілактыку прайсці? Ці гэта толькі блізкія людзі Лукашэнкі? Ці, можа быць, гэта могуць быць міністры, ці могуць быць сваякі міністраў, дзеці альбо там сябры, ну, не ведаю, нейкіх іншых чыноўнікаў? В принципе, это там, как и в самом РНПЦ,
проходить лечение будут люди максимально приближенные. Максимально. Да, максимально. То есть, и опять-таки, если мы говорим, министры тоже входят в это число. Понятное дело, что это не, там, может быть, не первый десяток, может быть, не второй, но они там все лечатся именно там. Лукашенко очень печется за свое здоровье. И, конечно же, денег на это никто не жалеет. И все это создано для белорусских так называемых элит, которые на самом деле элитами-то и не являются. Но вот для них такие возможности открываются. Яшчэ цікавы факт з вашага расследавання пра тое, што будзе пабудаваны комплекс сэрца сталіцы агульнай плошчаю ажно на 190 тысяч метраў квадратных. Кожны будынак будзе па 50 паверхаў. Проста адразу уяўляеш сабе Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, вось гэтыя ўсе хмарачосы. Ну так гэта ж, Владимир, добра ці не? Будзе прыгожа такі? Если мы говорим про то, что что-то будут строить, это, наверное, хорошо. Но если бы это строили в нормальной стране, где все это открыто... Прозрыстое. Да, безусловно. А здесь все понятно, как это будет происходить. По сути, бутафорская компания в Арабских Эмиратах, зарегистрированная в просто сельском магазине, получает возможности для постройки такого комплекса в Минске. Это будут еще и финансировать, само будет государство финансировать. И как это очень часто бывает, если мы видим такие компании-прокладки, то и земля, и построенное на этой земле, все это будет не принадлежать Беларуси. Это будет принадлежать какой-то там компании, которая через несколько фирм-прокладок будет принадлежать Воробью, и он в конечном итоге будет получать эти деньги и, как, скажем так, почетный представитель президентского спортивного клуба, делать туда ежегодные отчисления, а сам президентский спортивный клуб, как мы говорили, налогами не облагается личным указом Лукашенко, и все остается им. Вельмі яшчэ там складаная схема ёсць з Юрыем Чужом, які апошнім часам у Лукашэнкі быў у апале. Можете распавесці, як ён там звязаны вось менавіта? Чиж, когда его освободили, ему дали такую возможность немного, скажем так, подняться. Но из тех документов, которые получил Билпол, из того, что мы в них увидели, этой возможностью он не воспользовался. И те активы, которые принадлежали ему, из этих активов он пытался, скажем так, забирать деньги. Эти активы забрали и передали под контроль российским партнерам Воробья. И именно они и владеют компаниями, которые вот, занимаются застройкой Минска. Там же будет Land Resource, которым владеет Воробей. И в конечном итоге все это выльется в то, что у Воробья и у Лукашенко окажутся новые миллионы, если там не сотни миллионов. Чекайте, так атрымоўваецца, што Лукашенко як Робин Гуд, ён забірае грошы у багатых і аддае яшчэ больш багатым. Робин Гуд своеобразный, на любителя. Это он хочет зарабатывать деньги, в том числе. Он хочет, чтобы вся его система, вся вот эта цепочка тоже зарабатывала деньги, потому что тогда она ему верна, она лояльна. Ненадежная, как Чиж, это мы показывали на примере того же самого БелАЗ, ненадежная, как Чиж, уже не подходит. И то, что там было в начале нулевых, это там и остается. И если человек проигрывает, скажем так, конкуренцию, допускает очень серьезные ошибки, то его просто списывают. И ему дали возможность немножко подняться, все-таки, опять-таки, памятуя о нулевых, но он этой возможностью не воспользовался. Але атрымоўваецца, што вырашаюць гэта не суды ў нейкім гаспадарчых нейкіх працэсах, так, а менавіта вырашае сам Александр Лукашенко. Яшчэ одно цікавае пытанне, гэта тое, пра што ўжо мы казалі, але перадусім, гэта ваше расследаванне пра лячэбную камісію на вуліцы Чырвонаармейскай 15, там Лукашенко сам адрэагаваў, вы правялі вось акурат такі прыклад, і ён там казаў, што, маўляў, нічога там не будавалі, ніякай няма там рэзідэнцыі, што там, маўляў, лячылі нібыта катоў і сабак. Ці пазней гэта інфармацыя нейкім чынам пацвердзілася, ці вы спраўджвалі вось гэта? Они, что характерно, после нашего расследования, они зарегистрировали там юридическое лицо, там фонд первого, если не ошибаюсь, и они его зарегистрировали задним числом. И никаких, естественно, там фондов для котиков и собачек быть не может, потому что это резиденция. Там есть все атрибуты не только резиденции в принципе, а резиденции именно для Лукашенко, где стоят, где условно есть места для штандарта именно президента.
где все делается именно исходя из его приоритетов, его желания. Ну и, давайте говорить откровенно, душ впечатлений, 2 душа впечатлений, сауны, джакузи, какие могут быть там фонды для котиков и собачек. И даже в этом вот материале, когда мы это показываем, он говорит, что вот мы там построили, тут осталась большая больница, а мы там построили под Минском маленькую. Ну, каждый может посмотреть на Google Map, что такое РНПЦ, что это за маленькая такая мініатюрная больничка. Ну што ж, я думаю, што ўжо шмат каго гэта не здзіўляе, у тым ліку вас, аўтараў расследавання. Мы рэкамендуем абавязкова паглядзець на YouTube-канале Белполу. Дзякуй вялікі за размову. Владзімір Жыгар, прадстаўнік Белпол, быў у нашай студыі. Напрыканцы студыі, канешне ж, звернемся да тэмы блізкай у тым ліку мне, культуры. Беларускаму свабоднаму тэатру спаўняецца 20 гадоў. У Беларусі яго забаранялі і рэпрэсавалі, а газета «Нью-Йорк Таймс» назвала яго адной з самых смелых і натхнённых андэграўндных тэатральных трупаў на планеце. У лічбах больш за 50 спектакляў, паказаных у 40 краінах свету. А для гледачоў кожны раз вострыя эмоцыі і сапраўдны глыток свабоды. Напярэдадні беларускі свабодны тэатр зладзіў чарговую смелую прэм'еру ў Варшаве. Марыя Сысой пабывала і даведалася, што яшчэ нам чакаць ад самага непрадказальнага беларускага тэатру. Беларускаму свабоднаму тэатру сёлета 20 гадоў. І свой дзень нараджэння труп адзначае прэм'ерай. Што адбываецца не так часта, спектакль граюць бліжэй дадому, у Варшаве. Мы цяпер у незвычайным месцы, сквоце сірена. Тут пройдуць 5 паказаў спектаклю у жонт прыемнасці. Што можна перакласці як у права прыемнасці, кшталту раённай адміністрацыі, дзе легалізуюцца іншаземцы, стаяць у бясконцых чэргах, адчайваюцца, калі дакументаў не хапае. 2 egzemplarze wypełnionego wniosku, paszport zagraniczny, 2 kopii wszystkich stron z pieczątkami, ubezpieczenie zdrowotne, potwierdzenie opłaty za rozpatrzenie wniosku, potwierdzenie opłaty za rozpatrzenie wniosku i jeszcze potwierdzenie opłaty za rozpatrzenie wniosku. Ідзе пануе ужонднік, чыноўнік. І тут у фантасмагарычнай, апакаліптычнай, шакавальнай, бязлітаснай, дасціпнай пастаноўцы свабоднага тэатру ён антыхрыст, але з уражальнай аркай героя. Спектакль гучыць на польскай, беларускай, украінскай і англійскай мовах, каб персонаж з кожнай краіны размаўляў на сваёй. Nie, jutro nie jest ostatni dzień, jeszcze zdążysz wrócić do domu. Я не могу туда вернуться. Czemu? Мне там не будет рада. Когда я начинал писать, я думал отталкиваться от реальных историй, но в какой-то момент я просто понял, что скучно. Ну, не то, что скучно, историй много, и они абсолютно разные бывают, но хотелось что-то другое. И вот хотелось переосмыслить это с другой какой-то грани, посмотреть на историю вообще мигрантов и на саму ситуацию, когда ты wynужден w чужой стране стать своим. Przy podejmowaniu decyzji uwzględniliśmy okoliczność łagodzącą, jaką jest brak głowy na pańskich barkach. Спектакль суфінансаваны польскім міністэрствам культуры, а на прэм'еры абсалютна розная публіка, ад багемы да прадстаўнікоў амбасадаў еўрапейскіх краінаў. Свабодны тэатр прыцягвае смеласцю экспрэсіі і абсалютнай арганічнасцю, што ў сквоце з эксперыментальнай пастаноўкай, што на сцэне лондонскага тэатру «Барбикан» з эпічнай операй. За 20 лет существования мы наигрались дома и в лесу под видом свадеб, где-то в абсолютно там глуши, и в амбарах, и в домах крошечных, то есть где только не играли, и при этом на лучших мировых площадках. Знаете, они были настолько андеграунд в Беларуси, что я не знала о их существовании. Они делают офигенную работу на протяжении всех этих 20 лет, и делали и в Беларуси, делают за пределами Беларуси, держат повестку на театральной сцене. Апошні раз у Беларусі свабодны тэатр граў «Сабак Еўропы» перад выбарамі 20-го. З таго часу было ўжо некалькі гучных прэм'ераў. Сярод іх першая опера па-беларуску «Дзікае паляванне караля Стаха» у 23-м годзе, намінаваная на прэмію Лоренса Оливье, самую прэстыжную тэатральную ўзнагароду Брытаніі. Я думаю, что мы будем точно такими же, как это сказать, путниками, которые куда-то идут. И, наверное, сейчас есть желание, я никогда не хотел призов, а сейчас у меня есть желание добить историю с Оливером и именно оперой. Гэта план на 2027 год. Каманду ўжо запрасілі квантавых фізікаў. Сапраўды ў гэтага тэатру ніколі не бывае недахопу ідэяў, у адрозненне ад грошай. Стараюсь говорить везде, что
Самая большая проблема – это то, что нет финансирования у медиа и у культуры. Потому что только за счет этого Беларусь остается. Только за счет этого. Убери медиа, и белорусы друг о друге не будут ничего знать. Убери культуру, и мир ничего не будет знать о Беларуси. Тому беларускі свабодны тэатр не намераны спыняцца. Ужонт прыемнасці могуць паказаць і ў іншых краінах. Прынамсі, п'еса існуе на некалькіх мовах, у тым ліку англійскай. Яшчэ з навінаў свабодны тэатр шукае сабе сталую прастору ў Варшаве і спадзяецца прывесці сюды оперу «Дзікае паляванне караля Стаха». Таму сачыце за афішамі. Марыя Сысой, Белсат. Яшчэ адна культурніцкая падзея. 23 краіны-удзельніцы, фальшывыя заўзятары ды нават скандал з ЛГБТ-фрэндлі спявачкаю з ЗША, якую знялі з конкурсу ў апошні момант. Напярэдадні ў Расіі прайшло інтэрбачанне, музычнае шоу, што задумвалася як альтэрнатыва папулярнаму ў свеце еўрабачанню. Правесці яго загадаў асабіста Владзімір Пуцін. Ці ўдалося расейцам зрабіць свой альтэрнатыўны конкурс і хто можа быць спажыўцом такога контенту, распавядзе Владзіслаў Корсак. У Маскве прагрымела свята традыцыйных каштоўнасцяў і дэманстрацыі культурнай шматпалярнасці, як яго пазіцыянавалі арганізатары. Перамог на інтэрбачанні прадстаўнік В'етнаму, спявак Дык Фук. Я не могу сказаць, што быў бы хаця б адзін нумар, які мне сапраўды захацелася пасля перагледзець. І гэта, мне падаецца, таксама паказчык. Окей, можа быць, калі мы размаўляем нават пра пераможцу, пра В'етнам, плюс-мінус нармальна яшчэ, але гэта калі параўноўваць. Ну і вядома, куды ж на расійскім конкурсе без Беларусі. Нашая суайчынніца Настасія Краўченка заняла толькі 6-е месца з песняю «Матылёк». Краўченка, суперфіналістка шоу «Х-фактор Беларусь», адзначылася ў флешмобах «Надо» падчас апошняй электаральнай кампаніі. Плюс-мінус гадоў 8 таму я сидзела ў журы, калі яна толькі распачынала свой шлях, і гэта была дзяўчына з вялікім дыяпазонам, якая вельмі якасна працавала, якая давала такія перспектывы, што ого-го. Але тое, што мы бачым зараз на інтэрбачанні, гэты самы «Матылёк», ну... Акрамя Беларусі, геаграфічную Еўропу на песенным конкурсе рэпрэзентавала толькі Сербія. Затое расейцы змаглі прыцягнуць, напрыклад, Бразілію, Венесуэлу, Іран, Кітай, Эфіопію і Кубу. Когда смотришь на состав интервидения, особенно сейчас, это просто какой-то набор случайных государств и абсолютно случайных артистов, у которых нет ничего общего, которые сделали что-то ради того, чтобы написать новости об этом. Асобная гісторыя з ЗША. Першы патэнцыйны ўдзельнік, спявак Бен Гауард, у выніку адмовіўся, саслаўшыся на сямейныя абставіны. А літаральна за некалькі гадзінаў да пачатку конкурсу арганізатары паведамілі, што не зможа выступіць і ягоная замена, грамадзянка ЗША і Аўстраліі Весі. Маўляў, у выніку беспрэцэдэнтнага палітычнага ціску з боку Аўстраліі. Дарэчы, пра тое, што яна актывістка ЛГБТ-супольнасці, расійскія крыніцы сціпла маўчалі. Еўрабачанне, якое і хацелі замяніць гэтым конкурсам, збірае ў краінах правядзення тысячы гледачоў і сотні тысячаў ля экранаў па ўсім свеце. Вакол конкурсу паўстала цэлая субкультура. У расейскага інтэрбачання пакуль слабое веданне саміх расейцаў пра гэтую падзею, ды ў тым ліку фэйкавыя заўзятары. Для мяне было паказальна тое, што на гэты конкурс гледачоў збіралі у тым ліку і праз «Заходзьце, калі ласка, гаспадарства, нам вельмі патрабуецца масоўка». І гэта таксама паказчык таго, наколькі гэта людзям цікава. Насамрэч, і дамашнія нейкія гаспадыні, яны могуць паглядзець гэта. Некаторыя кампазіцыі з гэтага конкурсу могуць цяпер гучаць на нейкіх курортах, да прыкладу. І праз гэта таксама здабываць сабе новых слухачоў, новую папулярнасць, новую хвалю нейкую. Але наколькі гэта перспектыва у плане развіцця і культурнай каштоўнасці, пытанне. Інтэрбачанне – расійская спроба адрадзіць аднайменны конкурс, які за часоў СССР ладзілі спачатку ў Чэхаславаччыне, а пазней у Польшчы. Гэтак тады спрабавалі дэманстраваць еднасць і салідарнасць краінаў Варшаўскай дамовы. Наступны раз конкурс плануюць правесці ў Саудаўскай Аравіі. Владзіслаў Корсак, Белсат. Такім быў гэты тыдзень, і на гэтым гаспадарства ставім кропку. У нядзельнай студыі Белсат зычу вам добрага вечара, да хуткай сустрэчы ўжо на наступным тыдні.